У ефірі «Новини регіону» у студії Світлана Князєва. Вітаю вас. Надзвичайне здарэнне ў цэнтры Гомеля. Сёння прыкладна апоўдні аўтобус 17-го маршрута, які рухаўся па вуліцы Савецкай, з'ехаў з праезнай часткі на тратуар, знёс лаўку і некалькі драўляных скульптур. Загінула жанчына-пешаход. Вадзіцель і адзін з пасажыраў аўтобуса дастаўлены ў бальніцу. З месца падзей Александр Гамоля. Авария адбылася апоўдні. Аўтобус быў максімальна запоўнены пасажырамі. Па словах відавочцаў, прыкладна на скрыжаванні вуліц Савецкай і Жаркоўскага вадзіцель аўтобуса страціў кіраванне. Заехаў на бардзюр і на поўнай хуткасці праехаў некалькі десяткаў метраў па тратуары і пешаходных дорожках сквера імя Громыки. Автобус сбивает светофор на столбе и уходит резко вправо на тротуар. Люди начинают убегать с тротуара в парк. Здесь он ударяется о дерево, сносит скамейку, и одна девушка не успела скачать, ее затягивает под автобус. Водитель подбежал, водитель стекло переднее разбито, и водитель пена изо рта, его трясет всего. Буквально перед этим я к нему подходила, так вот минуты за 3, может, или сколько. Как вы себя чувствовали? Да нормально, никаких же проблем не было. Жанчына не паспела адскочыць і трапіла пад кулы аўтобуса. Сіламі супрацоўнікаў МНС яна была вызвалена з-пад машыны прыкладна праз 10 хвілін. Аднак медыцынская дапамога ёй ужо не спатрэбілася. Пацярпелая загінула на месцы. Акрамя яе у аварыі траўмы атрымалі адна з пасажырак і вадзіцель. У выніку сутыкнення кабіна аўтобуса была моцна пашкоджана, а сам вадзіцель на некаторы час страціў прытомнасць. Па знешніх прыкметах тое, што з ім здарылася, нагадвала прыступ эпілепсіі. Пацярпелая дастаўлены ў бальніцу. На месцы здарэння працавалі супрацоўнікі МНС, медыкі, ДАІ і прадстаўнікі праваахоўных структур. Дакладныя абставіны ДТЗ не паведамляюцца. Невядома таксама ўзрост загінуўшай дзяўчыны. Яе асоба зараз высвятляюцца. І ці быў вінаваты ў ДТЗ вадзіцель. Па першапачатковай інфармацыі ён меў праблемы са здароўем, аднак гэта пакуль толькі высвятляецца. Магчыма, у аўтобуса адбыўся выбух кола. Мы будзем сачыць за развіццём падзей. Александр Гамоля, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Працягваем выпуск. У закон аб воінскім абавязку і воінскай службе ўнесены чарговыя змяненні і дапаўненні. Новаўвядзенне закрануць інтарэсы грамадзян прызыўнога ўзросту, якія маюць 3 і больш дзяцей, і прызыўнікоў, якія жадаюць прайсці службу па кантрактнай сістэме. Таксама змяненне заканадаўства тычацца шэрагу пунктаў, па якіх раней прызыўнікі атрымлівалі адтэрміноўку. Закон аб воінскім абавязку і воінскай службе быў прыняты ў 1992 годзе. З моманту яго зацверджання гэта ўжо 15-е палажэнне аб унесенні змяненняў і дапаўненняў. Апошнія новаўвядзенні ў асноўным тычацца удакладнення фармуліровак палажэння закона дзеля адзінага трактавання. Аднак прыняты шэраг абсалютна новых правілаў. Так, прызыўнікі, якім споўнілася 18 гадоў, могуць прэтэндаваць на заключэнне кантракту аб праходжанні воінскай службы. Раней гэта магчымасць прадстаўлялася толькі тым, хто прайшоў тэрміновую службу ці службу ў рэзерве. Змяніўся і парадак атрымання адтэрміноўкі для тых, хто ўжо адслужыў пэўны час. Так, калі ў салдата нараджаецца дзіця, ён мае права вызваліцца са службы. Аднак па новых правілах, пасля таго, як дзіцяці споўнілася 3 гады, бацька зноў становіцца на ўлік і будзе прызваны ў армію на астатні тэрмін. Граждане призывного возраста, которые призывники, имеющие 3 и более детей, этим законом уже они будут освобождаться от прохождения военной службы, вернее от призыва, и передаваться в запас на воинский учет военнообязанных. Ранее они оставались на воинском учете призывников и предоставлялась им отсрочка от призыва. Теперь эту нестыковку урегулировали больше, поэтому многодетным отцам будет теперь проще решать свои семейные вопросы. Да іншых тэм. Самабытны калектыў з МЗР «Арэна» сёлета стаў лаўрэатам спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. За 8 гадоў, што існуе калектыў, яго выхаванцамі сталі больш за 100 мазыран. А ў скарбонцы «Арэны» дзесяткі ўзнагарод, прэмій і дыпломаў. Падрабязнасці ў нашым наступным сюжэце. Перад кожнай рэпетыцыяй абавязковае прывітанне. Гэта іх фірменны знак. Але літаральна праз пару хвілін толькі дысцыпліна і самааддача. Адзін раз ступіўшы на манеж, пакінуць цырк цяжка. Это такой омут, который затягивает. И вот если ребенок, придя в студию, научился один трюк, он уже хочет более его усложнить.
Сям'ю Кузнецовых гэты вір зацягнуў шмат гадоў таму. Спачатку 3 дзесяцігоддзі займаліся ўласнай кар'ерай. Калі настаў час цыркавой пенсіі, вырашылі прысвяціць сябе дзецям. Адкрываць цыркавыя гарызонты пачалі ў Мазыры. Спачатку як гурток па інтарэсах, потым як цыркавая студыя. Тады ж прыйшоў і першы поспех. Зараз арэна – гэта ўжо цэнтр цыркавога мастацтва. У іх актыве сотні выступленняў і десяткі заваяваных конкурсаў. Ім апладзіравалі Кітай і Італія. Часы тренировок – все это для того, чтобы выйти в зал и, отработав номер, услышать аплодисменты. Некоторые говорят: блин, ты дома не проводишь время, а я отвечаю, что это и есть мой дом. Сёння ў арэне каля сотні выхаванцаў, але ў галоўным складзе толькі 20 лепшых. 10гадовы Максім самы малодшы ў гэтай 20-цы, але ці ледзь не самы вопытны. Займаецца 5 гадоў. Тое, што ён робіць на імправізаванай арэне, не заўсёды па сілах прафесійным акрабатам. Перед концертом я волнуюсь, а когда уже делаю номер, то уже не так страшно. У цэлым жа у таленавітага калектыва нямала творчых планаў, бліжэйшыя з якіх адправіцца пакараць гледачоў Турцыі і Амерыкі. А вось мара выхаванцаў і кіраўнікоў арэны стварыць у Беларусі свой цырк «Шапіто». Вераніка Варашыліна, Віталь Краснабаю, тэлерадыёкампанія «Гомель» пры падтрымцы агенцтва «Тэленавін». Урачыстае падвядзенне вынікаў адборачнага тура конкурсу дзіцячай творчасці «Прыгажосць Божага свету» прайшло ў Гомельскім гарадскім цэнтры дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. 17 таленавітых мастакоў ва ўзросце ад 6 до 17 гадоў атрымалі не толькі дыпломы пераможцаў, але і магчымасць прадставіць нашу рэспубліку на 9-м міжнародным конкурсе ў Маскве. З падрабязнасцямі Вольга Славіна. Кажуць, што гэтыя рабяты адораныя Богам. Больш за 200 юных талентаў Гомельшчыны прынялі ўдзел у самым светлым конкурсе дзіцячай творчасці «Прыгажосць Божага свету». 17 з іх атрымалі перамогу. Згодна з палажэннем, мастацкія работы канкурсантаў, выкананыя ў графічнай і маляўнічай тэхніцы, аб'яднаны асноўнай тэматыкай конкурсу – Раждство Хрыстова, біблейскія сюжэты, прыгажосць роднай прыроды, мая сям'я і сябры. Я нарисовал церковь, в которой идет монах. Моя работа была отправлена в город Москву на международную выставку, и я планирую одержать победу. Мэтамі 9-го маскоўскага міжнароднага конкурсу дзіцячай творчасці, у якім прымаюць удзел пераможцы гомельскага этапа, з'яўляецца духоўнае выхаванне маладога пакалення, далучэнне да праваслаўнай культуры, а таксама выяўленне новых талентаў. Усе творчыя работы канкурсантаў будуць выдадзены і адпаведна захаваны ў гісторыі царквы, дзяржавы і сусвету. Этот конкурс впервые проводился в Москве, Патриархии, на базе Московской именно епархии, и потом разросся, стал вообще всероссийским конкурсом Русской Православной Церкви. И сегодня мы в нашей Гомельской епархии проводим такой конкурс, подытоживаем, и самые лучшие будут награждены дипломами нашей епархии. Вольга Славіна, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Самые оперативные новины, информацию о проектах телерадиокомпании «Гомель» вы можете найти на нашем сайте в интернете по адресе www.tvrgomel.by. На этом наш выпуск завершены. У студии працавала Святлана Князева. Всего доброго и до встречи.